Пройдзе час, адгрукаюць гарматы, змоўкнуць стрэлы, знікнуць хмары дыму. Сабяромся мы да роднай хаты і спытае кожнага радзіма: Па якіх шляхах дамоў вярнуўся? Чым памог ты маці Беларусі? На шырокі выйшаўшы гасцінец, знімеш шапку пыльны пехацінец. Я люблю цябе душой гарачай, да цябе сляды крывёй я значу. На лугі густыя, на мурогі пусціць коннік друга варанога, уздыхне, забыўшыся на змору, ды гукне ў шырокія прасторы: Я скакаў да вас, ляцеў стралою, чарапы паганцаў пада мною. І танкіст, прыпаўшы да крыніцы, каб вады жывучай напіцца, скажа: Я прарваўся з боем, толькі тут я смагу супакою. Да аблоку зняўшыся высока, памахае крыллем горда сокал: Добра мне пад небам сінім нашым, каршуновы хмары разагнаўшы. І ў мяне спытаюцца, вядома: З чым жа ты вярнуўся, сын, дадому? Гляну я адкрыта маці ў вочы: Я не спаў ні днём, ні цёмнай ноччу, сэрцам і душою быў з табою. Я прыйшоў са срэбнай галавою. Калі чуў я гоман твой палесны, плакала засмучаная песня, узнікала над франтамі бура, узлятала песня, як віхура, і чужынца ў гарадах і сёлах навылёт, як штык, я накалола. Беларусь, радзіма, край наш родны, чуеш кліч ты радасны, паходны. Хутка будзе знішчана навала, нездарма сыноў ты гадавала.